Утульнасць рукамі дзяцей. Калі казаць пра эстэтыку быта, то ўсё прыгожае патрабуе клопату і творчасці. Уменне наладжваць камфорт сапраўды не прыходзіць само па сабе. Першыя урокі майстэрства камусьці перадаюцца ад продкаў, а камусьці ад настаўнікаў. Студыя дызайна «Уют» дзіцячага цэнтра культуры «Расток» створана 6 год таму. Тут сапраўдная фабрыка ідэй, фарбаў, нестандартных рашэнняў, абмежавання ў творчасці, толькі ўласная фантазія юных рукадзельніц. Мне очень нравится шить, вышивать, делать скраббукинг. Мне нравится делать мягкие плюшевые игрушки. Я здесь завела много друзей. Сегодня я сделала такого красивого коня. У него есть рог, крылья, и он сказочный. Мне он очень нравится. Я впервые здесь села за швейную машинку. Я могу шить очень много интересных вещей на швейной машинке. И мне нравится этот кружок. Здесь можно сделать очень много чего интересного. Першымі наведвальнікамі студыі былі мамы з дзецьмі. Па вечарах, дарэчы, цікавыя рамёствы асвойвалі пенсіянеры. Потым дзеткі падраслі, сталі хадзіць на заняткі самастойна. І не проста хадзіць, а змаглі захапіць сваёй творчасцю і равеснікаў. Сёння ў групе амаль цэлы 4 клас гімназіі каледжа мастацтваў. Чым займаюцца дзеці? Рознымі жанрамі дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва. Шыюць арыгінальныя цацкі, асвойваюць пэтчворк і скраббукінг. За незнаёмымі словамі уменне ствараць рэчы з кавалачкаў тканіны і ўпрыгожваць звыклыя альбомы, рамкі для фатаграфій разнастайным дэкорам. Атрымліваецца вельмі прыгожа і арыгінальна. А многія дзеці, да таго ж, пад кіраўніцтвам Вольгі Яфімчанка тут упершыню садзяцца за швейную машынку, бяруць у рукі звычайныя іголкі і нажніцы, таму што на заняткі могуць прыходзіць выхаванцы з першых класаў. Многія прапісваюцца ў студыі надоўга. Работ юных майстроў ужо набралася на добрую экспозицию ў музеі. А галоўнае, дзеці вучацца сябраваць і тварыць сумесна. Мы учим их дружить, учим их делиться, учим их хвалить другие работы и восхищаться фантазией и тем, что получалось творчеством других детей. Этот навык, он приобретается редко и очень долго. И это большая возможность у нас здесь научить их не только думать и фантазировать, но и быть дружелюбными, добрыми, честными и открытыми. И во всем этом нам помогает творчество.